Шклоў далучыўся да эстафеты навагодніх мерапрыемстваў. На галоўнай ёлцы горада запалілі агні, а зімовае надвор'е ў гэты дзень стала сапраўдным падарункам як для дзяцей, так і для дарослых. Галоўнымі героямі мерапрыемства па традыцыі сталі Дзед Мароз і Снягуркай, а таксама доктар Айбаліт, якія на свята прыехалі на машыне хуткай дапамогі. Менавіта яны і запалілі агеньчыкі на навагодняй прыгажуні горада. Ёлка города зажгись и огнями засветись! Нажимаем присядку! Вот это чудо! Свята запальвання навагодняй ёлкі, якое адбылося на плошчы горада каля дзіцячай школы мастацтваў, дало пачатак правядзенню ўсіх навагодніх мерапрыемстваў. Здесь очень весело, и мне всегда нравятся такие праздники, здесь очень весело, мы всегда водим хороводы. И еще всех поздравляю с Новым годом. Пасля таго, як на ёлцы зайграла мноства рознакаляровых агеньчыкаў, свята прадоўжылася масавым карагодам, а таксама гульнямі і конкурсамі, дзе навагоднім героям давялося паказаць сваё майстэрства, весяліць народ. Усе жадаючыя змаглі паспрабаваць разнастайную прадукцыю грамадскага харчавання і набыць падарункі на выставе-продажы. Мерапрыемства падарыла масу станоўчых эмоцый і, вядома ж, навагодні настрой жыхарам і гасцям горада. И детям все-таки как бы интересно, и взрослому прийти, отдохнуть, и несмотря на то, что сейчас такая пора у нас, а так, да, очень даже и хорошо. И ребенку, и вот мы выбрались в декретном, вообще классно.